Чарговы сельгасаб'ект і новыя працоўныя месцы. Побач з кармой пабудуюць ферму для вырошчвання буйной рагатай жывёлы. Вёска Кароцькі знаходзіцца ў некалькіх кіламетрах ад райцэнтра. Нядаўна на гэтым месцы былі тры вялікія хлявы. Зараз іх зносяць. Два ўжо ператвораныя ў горы камення. Хутка з зямлёй зраўнуюць і апошні, а замест іх пабудуюць новы комплекс. Што было не так са старой фермай, расказаў намеснік старшыні кармянскага райвыканкама Александр Хажыеў. Мы находимся сейчас на бывшем комплексе Сапожки. Значит, этот комплекс уже довольно продолжительное время стоит и не задействован. Представлял угрозу и как и для экосистемы, так и для жителей. Ну и всем известно, что и дети тут могут поиграть. Поэтому в настоящее время производится снос этого комплекса старого. И здесь в этом году будет начато строительство комплекса для выращивания КРС. Завершыць будаўніцтва таксама плануюць сёлета. Комплекс будзе разлічаны на ўтрыманне 1000 галоў. Працу на ферме атрымаюць каля 40 чалавек.